Добрай раніцы, мае шаноўныя гледачы. Чацвер, як заўсёды ў нас The Long Dark. Вось так. Мы працягваем з вами шукаць усе неабходныя нам бункеры. Зараз мы пойдзем у бок. Яшчэ пасядзець нам крыху. У бок гэтай ціхай рэчкі. Так, усё. Зараз мы ў хаце, я так разумею, правда, сівой маці. Знаходзімся. Ага. Трэба пад'есці, трэба папіць і рушыць наперад. Добра, на доры дазваляем. Так, яшчэ адзін кавалачак, не цалкам, але часткова. Слухайце, халадно. Колькі у нас тут тэмпература? З улікам кампенсацыі адзеннем 21 градус. Шмат. Наколь што халадно, давай пачакаем. Мы дабяжым там да гэтага, як яго, да вагончыка. Пытанняў няма. Дай паглядзець, у нас жа ж мусіць вось тут патрэбна. Так, раз, два. Так, што у нас тут яшчэ ёсць? Запалачкі мы знайшлі, гэта цудоўна. Так, гарбаткі у нас багата. Вопратка у нас зусім сапсаваная, халера і бяры. Паглядзі, 58. Все астатняе больш-менш. Давай-ка адрамантуем. Ёсць у нас тут скура аленя? Няма. Мы тут олені не сушили. А шмыраць. Вось дык нумар. Ці мы ўсё скарысталі, пакуль тут былі? Ці што іншае? Чакай, тут што? Смецце. Ну, шкада, што казаць, бо у нас палова тэмпература, якая ідзе аднага від з гэтых, яна сапсаваная, так, 2,5, ну не 2,5, 2 градуса мусіла быць. Карацей, няблага было падрамантавацца ўжо. Плюс-мінус, бачыце, 75. Яно таксама 4 градуса мусіць быць. Мы зараз згубілі на тым, што нас атакавалі ваўкі. Здаецца, каля 4 градусаў. Неяк так. Правяраем. Ежа у нас ёсць, усё ёсць. Ну, толькі што мне не падабаецца, гэта 35. Не, ну, павінна хапіць нам на паход. 3 паходні, добра. 8 ужо. 12 стрэл, гэта няблага. 56 яшчэ хопіць. Ось толькі што інструментаў да халеры. Калі будзем падымацца там па ўсялякіх тросах, а там будзе як найменей адзін трос, то будзе даволі складаным. Вось і алень бадзяецца, шкада, што нам трэба ісці далей. Штосьці мне падказвае, што ў нас скуры яшчэ маюцца на ферме. Ну там вось. Каб заўважыць гэта раней, то можна было б узяць з сабой, да і проста адрамантавацца там. Цішыня, толькі вецер шуміць. Так, карацей, паглядзім, што ў нас будзе з гэтым бункерам на ціхай рэчцы. Раптам нічога не застанецца. У нас якія бункеры будуць яшчэ? Чорны камень, попельны каньён і... Чакайце, якая там ще локацыя? Боже, вылецела з головы. Побач з імі. Там яшчэ 3 бункеры, дзе мусіць быць гэтае паведамленне ад брата. Ад сваяка гандляра.
Он надрывается, бляха. Малая такая, бляха, громкая, правда? Так, температуру уже згубили. Дякую Богу, мы тут драпежнікаў паскубалі ўсіх, пазабівалі, якія былі і маглі нам нашкодзіць. Жо перахалоджаннем. Нам трэба падняцца сюды на гару. Ох, дрэмер вітанкі. Дякую за магнатэрыю табе. Рады бачыць. Вітанкі, вітанкі. Што ў цябе новага на гэтым тыдні? Што цікавага адбылося? Ужо як-ніяк чацвер, правда? Лічы канчатак тыдню. О, вецер сціх, добра. Будзе цяплей. Так, сонце ўдымаецца. Нарэч, можна было б і гарбаткі бахнуць, насамрэч. Все ж такі шлях у нас там будзе па лакацыі, якая вышыню мае большую, то бок пахаладней будзе, а па-другое няма дзе схавацца. Каб цяплей было. Трэба падумаць. Та все, як заўсёды, тыпічнае швейцарскае сельскае жыццё. Валіцца ён. Так, дрэўка стралы, дарэчы, у нас. Яшчэ гэтыя. О, трэба не забыцца ўсё гэтае забраць. Вось гэтае, ўсё трэба забраць туды. І ліхтар яшчэ. Туды гэтае маю на ўвазе. Так, можем легче спаць? Можем. Значыцца, лягаем. Бо ў нас там все ж таки будзе трос. Адпаведна, нам трэба... Так, учора гарныя навіны былі. Так, мне таксама спадабаліся. Слухай, ўсё роўна. Як не кажы, але не гледзячы на тое, што робяць рашысты, вось, украінскія адказы яны ўражваюць больш, праз тое, што... Што яны больш трапныя, больш акуратныя, без гэтай лухты ўсёй грамадскай інфраструктуры і гэтак далей. Так, гарбаткі не папіць. Шкада. А такі ранак атрымліваўся на пачатку добры, правда? Я папіў гарбаты, адзінае толькі, каб вогнішча распаліць, было б магчымасць з дапамогай лінза праз гэты снег. Гэта немагчыма. Так, тут наколькі я памятаю, мы забівалі ваўка, правда? Ці ён збегаў? Не, ён памёр. Мы яго ранілі, ён памёр у нас. Тут павінна быць вольным. Я толькі хвалююся за гэтую ціхую рэчку, слухайце. Бо мы там даўно не былі, адпаведна, усе драпежнікі маюцца. Там некалькі пумаў, некалькі мядзведзяў. Ой, галоўнае, каб было добра. Каб нас усё гэта мінула. Вадзім, вітанкі. Вітанышкі табе. Это у нас ваўчына. На днях яшчэ былі навіны, што ЕС гатуецца, каб не даваць захіст чалавекам прызыўнога веку з 27-го года. На жаль, я тых уё вызначала, але я думаю, што до гэтага прыйдзе. Ну, пабачым.
Пабачым, але я думаю, што будуць нейкія, ведаеш, як табе сказаць, хутчэй за ўсё гэта будзе рэалізавана наступным чынам, на мой погляд, што людзі, якія працуюць на нізкай зарплаце, якая не патрабуе нейкіх навычкаў, не той каб глыбокіх, але такіх спецыялізаваных, іх хутчэй за ўсё і кранецца гэтыя законы. А калі у цябе ёсць і навык, і пасада, якая патрабуе спецыяльны, плюс ты зарабляеш больш для эканоміцы і не маеш на гэтых пасобі ўсяго іншага, то хутчэй за ўсё цябе чапаць не будуць, бо ты для эканоміцы больш важны. Серія 45 стрымоў, велічэзны дзякуй табе. Учора вось Фейдер, рэчы, прылятаў на вечаровы стрым. Паказаў, што ў яго зноўку 3 стрымы. Неяк ён згубіў. Халера, вецер. Гэта нядобра. Так, нам трэба ісці ў правы бок, шукаць першы трос, каб падняцца вось сюды, ў гэтую шчыліну, цясніну. Ух і вецер, ух і халадно. Было б няблага тут знайсці нейкую пячору, схавацца, але наколькі я памятаю, нічога такога тут няма. І ўжо палова тэмпературы. Трэба ўважаць на гэтых драпежнікаў. Чую курапаткі. Хутчэй за ўсё там наверсе былі. Не, вось яны, вось курапаткі тут. Так, малечы, што вы тут? У нас тут нічога няма? Фур-фур-фур-фур, паляцелі. Ой, якая лагчына прышпільная. Нам трэба ў яе спускацца. Нам трэба ў яе ісці. Чара ніякай не маем. Усё, зараз будзем мерзнуць. Кадам. Так, дзяўчына, так. Вельмі халадно. Так, тут вадаспады. Тут ні халеры няма наверх. Так, дзе ж той трос? Вось ён, добра. Даволі высока, але з-за кошт таго, што мы выспаліся, то мусіць быць усё добра. Так, на кукішках мы мусім схадзіць, добра. Так, падымаемся. Хей, вітаночки, фей. Бонжур, ёпта. Ты як гэты, слухай, ВРВ так рабіў, падаецца. Некалькі разоў. Так, не, ну мусім далезці.
Ну гэта ж мем стары, як я. Ну так, гэта ж з рэкламы курсаў гэтых моўных, правда? Там, дзе дзяўчына, тыпу, якая не размаўляла, але потым пачала свой падкаты рабіць. Так, вось пячора, добра. Волк гэта мяне не цікавіць. Зараз будзем грэцца, зараз будзем усё збіраць і паспаць трэба, правда? Не, бляха, слухайце, ледзяная пячора тут ёсць. Можна было прайсці і без гэтага. Гукі якія, а? Колькі я памятаю, у нас тут воўк жыве, але мы гэтую пячору лутаць не будзем. Каменчык. Нам тут трэба толькі паспаць, каб аднавіць сабе здароўе і тэмпературку. Таму. Ось так робім. 2 гадзінкі спім. У Балашыхі. Зрабілі ролікі, якія ведаюць па сённяшні час. Добрая рэклама. Увогуле старая рэклама, яна добрая была. Узгадай, колькі там не мімасаў было, а якаснага. Што там у нас па надвор'і? Так, можа быць... Вось тут давай зробім, чакай. Якаснага ў сэнсе і сэнс быў у рэкламы, дарэчы, і часам рабілі яе гумарыстычныя, то бок. Шпільна было, за гэта назіраем. Былі вальныя часы, правда. Людзі пачуваліся больш вольнымі і свабоднымі. Так, сюды давай. Тут мы зробім сабе, вядома, гэту гарбатку. Колькі вады? Трэба паўлітрыкі паставіць. Так, давай каву пакладзем сабе. Хвіліни. І возьмем похолоднім. Усё, выходим. Пакуль дровы гэтыя з сабой пацягнем. Больш па сутнасці мы не палезем па тросе, я ўпэўнены ў гэтым, таму што, наколькі я памятаю, з гэтай гары можна было па каменьчыках спусціцца. Вось. І, адпаведна, сысці назад на Мілтан. Было б добра, каб мы паспелі гэта за сёння зрабіць, маецца на ўвазе гульнявы дзень. Так, а зараз што не зробіш, то кагосьці пакрыўдзіш. Ну, шмат крыўдлівых стала, сапраўды. Ды яшчэ чые-небудзь правы, правда? Не дай бог зачэпіш. Ой-ой-ой, пачынаецца выццё. А на пакрыжаных што? Толькі ваду вазіць. Так, спусціць па каменьчыку, там мінуснуць і свае ногі. Не, там без гэтага. Там бяспечна мусіць быць шлях. Абіжанкі усялякія, Вадзім кажа, так.
Нам трэба дайсці да барвенчыка, праз барвенчыка, і там ужо калідор, па сутнасці, праз хмызы да гэтага бункера. Так, вось цікава, колькі возьме часу, каб прабіцца праз хмызняк гэты. І у мяне факел не гэты. 23 хвіліны. Ну давай. Той, вядома, скончыўся факел, гэты яшчэ застаўся выдатным. О, гэта месца, бачыце, скуль мы ўваходзілі. Вось тут мы выйшлі з пячоры і пашлі направа сюды. Так, нічога, такі інфанцілізм лікуецца, з часам трагічна для них. Я лічу, што гэта так, сапраўды інфантылізм, тут ты абсалютна правы. Таму што людзі не разумеюць. О, пячора ёсць. Гэта выдатна. Самотная пячора. Можна, дарэчы, замаляваць яе, каб потым не маляваць. Дровы хай будуць. Вугельчык, дарэчы. Прыдасца мне. Так, а дзе ж тут той бункер? Дзве валізы ляжыць. Звятую лепш высці. Та не трэба табе гэтая бейсболка. Пусто. Абсолютно пусто. Так, а тут у нас подъем. Так, это уже не то. Чакай. І дзе ж бункер, які мы сюди прийшли шукати? Ось він. Так, трохи унізі. А цікаво зробили, правда? Отсюди не бачно його. Wonder if I can drop any of this gear. Так, ну что мы маем на стенах? А на стенах у нас нихуя. Бункер пусты. Пусты, як сумленне того гандляра. Паскудства. Трэба ісці ў тыя лакацыі, які знаходзяцца ад нас далёка. Ніякіх табе ні цэглаў са сцяны, нічога. Так, ну што? Где мы тут можем спускаться? Тут не. Мабуть, треба ісці назад праз дрэва.
pack is getting kind of heavy. І ось там побач спускатися направо. Так, попільний каньйон чакає на нас, так. Придеться аж ну туди пірдоліць. Праз чорний камінь. І праз яшчэ одну локацію, вже забувся, що там за локація. Зараз поглядимо на нашій світовій мапі. Так, ось тут. Угу. Йдемо вниз. Так, і сюди. Вовчина гора, так. Зараз пад'їж криху, дівчина. Уже буркоче. Так, вертаємося. Нам у той бок треба яким таким чином потрапити, чекайте. Де нам лепш за все буде пройти? Ва ўцешную даліну трэба патрапіць, а ва ўцешную даліну лепш патрапіць будзе за ўсё праз... I'm not sure I can carry much more. Загадкавае возера, не загадкавае возера. Так, ось думаю сабе. Загадкавае возера добрае тым, што можна пакінуць сякеру там. Бо сякера, зноў паўтару, мне не спатрэбіцца ў бліжэйшы час. Гэта, па сутнасці, адзінае месца, дзе хмызы гэтыя растуць так, каб не прайсці праз іх. Ну і, адпаведна, там, калі трэба будзе нам рабіць гэтыя скрыні, куфары пад засолку мясам, можа і тады яны спатрэбяцца яшчэ гэтая сякера так. Без яе можна спакойна жыць. Ва ўцешнай даліне пакідаць не вельмі хочацца. Так, чекай. А, не. Тут дастаткова дроў. Трэба занесці гэтыя дровы на сядзібу. Чекай, тут ёсць што? Ну, трошкі я. Ходім. Так, придется только ночевать тут, я разумею, потому что у меня с тяготности мало. Придется ночевать у сядзібе, потом ісці ўжо на загадкавае возера. If I can drop any of this. Сякера, яно спакайнейшае жыццё. Не, ножа хапае насамрэч гэтага з кіпцюра зробленага. Добры ножик. Было б добра яшчэ панарабіць сабе паходняў. Але гэта пазней. Так. Адносна цёпла. Так, ну слухай, Вадзім, дарэчы, атрымліваецца, што зараз мы пройдзем усе бункеры і пойдзе нам у залік гэтае дасягненне. Адведаць 9 бункераў у гульні, якія раскінуты па ўсёй мапе. Правда? І нават не спатрэбіцца выконваць руплівага картографа дзеля гэтага задачы. Проста пастаім побач ды памалюем. Снег ідзе. Хутка завіруха пачнецца, ёсць адчуванне.
А да рэчы, хлопцы, вось хто ў нас любіць паспрачацца за тое, як правільна на беларускай мове. Снег ідзе альбо снег падае? Бо я пастаянна стаў не так надоечы казаць ідзе чамусьці. Чы за ўсё гэта наступствы гэтага расійскамоўнага асяроддзя. Таму што там усё ідзе. А ў нас на Гарадзеншчыне ўсё падала. І дождж падае, і снег падае. Зараз будзе шаравець котка. О, паклікаў. Не было шчасця, дык няшчасце дапамогло. Ну, такое, ведаеш, я быў бы не супраць, каб у нас гэты кавалачак цэглы быў ужо ў другім бункеры. Вось на загадкавым возера. Мне б дастаткова было. Там штарплівы картограф усё роўна сябе сам не намалюе. Так, можна, слухайце, ісці зараз... Ведаеце што? Не да сядзібы, а да фермы. Во, нам у ферму трэба, бо там скура аленя ёсць, і мы можам адрамантаваць свае нагавіцы. А на халеру нам на ферму ісці? Я не разумею, калі мы ідзем на загадкавае возера. Нешта я... Змяняю свае задачы ўжо проста на ляту. Да ёпта мать, ты што? Скуль ты такое цягнеш? Вось гэты добры. 100% ёсць аленья скура у гэтым. На загадкавым возеры, так што хадзім туды. Так, а самотная дрыгва ў нас мае спалучэнне з уцешнай далінай ці не? Ці не памятаю? Хіба што не, таму што мы ж звычайна ходзім праз гэс. Самотная дрыгва ёсць на Мілтан сыход, ёсць... Пайшоў прэч. Давай, хутчэй. Зноўку намаляваўся тут. Так, яшчэ раз на Мілтан. І там другі сыход ён быў, чакайце, ён быў у бухту, здаецца, дзе кансервны гэты завод. Ёсць такое ўражанне, што вечар пачынаецца ўжо. Так. Зробім вады. Што нам яшчэ тут рабіць, правда? Come on, little fire. Так. О, выццё пачалося. Удала мы дайшлі сюды, дарэчы. Так, 2 гарбаты ёсць. Давай напарым сабе 1 кубачак.
Ну, блин. А что ты же, женщина, так это вздыхаешь? Пятнадцать, 15, 14. Wonder if I can drop any. Не забыться котелок покласти у кишеню себе. Так, наш котелок был 54%, правда? 57. Во, треба вось гэты і вось гэты скінуць пакуль што. Выдатна. Не поспел. Пойдем наверх. Будем лягать спать. Свинкодер, да, что тут есть. Вырвай, вітанышки. Вітанышки, шановний, як твоя справа, що цікавого? У мацоўню, як заўсёды, пайшоў. Не, добре, давай тут поколупаемся крыху. Man, this pack is getting kind of heavy. Як маеся, працуем? Не, пра мацоўню была учора. Ага, зразумеў. Нормально маюся. Штосьці сёння у арабаў не было настрою, дык крыху на мяне пагэркалі. А ў астатнім нармалёва. Не было б больше бяды, слухай. Каб толькі на арабаў яшчэ звяртаць увагу. Так, добра, пяцёрка ёсць. Пяцёрка ёсць. Так, у нас, дарэчы, будзе перагруз. Нам трэба будзе нешта скінуць. А чаму у нас перагруз? З якой такой нагоды? Праз ваду хіба што. Ну так, хутчэй за ўсё вада. Добра. П'ем, лягаем спаць. Колькі я памятаю, у нас тут камп'ютара нема ж. Тут няма дзе глядзець, камп'ютар стаіць на ферме. Або калі б мы былі на ферме, то можна было б пачытаць гэтыя ўспаміны. Так, ну, по вялікім рахунку можам ісці. Што нам тут губляць? Тут недалёка у нас да троса, тут ежа у нас под боком. Зараз вось кавалачак ласінага мяса закінем у сваю вантробу. А, ну яшчэ гэта ідзе. Алера, цябе бяры. Яшчэ не скончылася. Цікава, што... А, ну гэта з праззяння у нас акенцы так гараць, нібы там нейкая раніца. Вось так мусіць быць лепш. Во. Нават святлее стала. Так, 2,62, засталося 2,32. Няблага.
О! Добрай раніцы, свет. Пойдем. Я, мабуть, так і ходжу слухати з кошками, но... Как крышечку теплее было. Так, там у нас быў жа ж воўк, які нас данімаў, правда? Мы яго просто праганялі. Двойчы ці тройчы. Двойчы праганялі, адзін раз мы ад яго замансілі. Ой, холодно. Ой, дубку подмерзае. Gotta warm up somehow. Шмыраць, колькі зараз па адчуваннях? Мінус 30? Неяк мы хутка замерзли. 24. Мінус 24. Ну, добяжым зараз мы да гэтага будыначка. I'm alive. А гэтае гаўно тут побач з намі, ты паглядзі на яго. Смердзючы блахасты мяшок. Што ты тут забыўся? Оп, тепленько. Давай поспим годинку. Та-да-дам. Які пришпільний шпацир у нас. Машнінські вітанки, вітанки шановні, як твої справи? Там глядзеў, дарэчы, учорасні стрым пра гэтыя космадесанты з Ральфом і Тодзі. Табе, можа, спадабалася, можа, калі-небудзь у чатырох замуцім стрым, мне падаецца, будзе кампашка прышпільная. Так, давай мы вот на назад подкладочку, все ж таки 1,5 градусы. Просто так на дорозе не валяется у нас гэтые 1,5 градусы. На арабаў крудзіцца бенсэнсоўна, яны сёння крудзяцца, заўтра радуюцца. А яны такія сапраўды трохи дзіўнаватыя. Незвычайны досвед, прынамсі вось так. Незвычайны досвед, таму што яны ўвогуле, ведаеш, што мяне здзівіла, яны нармалёва так галаву паёбваюць, але калі быў міт у іх з маім кіраўніком, яны такія, да не, ўсё заебісь, нам вельмі падабаецца працаваць з імі, разумееш?
То бок гэта звычайна не так выглядае. Вось калі мы бярэм, напрыклад, Канаду, ці Швейцарыю, ці Аўстралію, вось такі абшар незвычайны па ўсім свеце возьму. Вось калі з гэтых краін людзі нешта падобнае табе кажуць у твар, а потым мяняюць сваё меркаванне падчас размовы з кіраўніцтвам, гэта немагчыма. Яны такія больш прамыя. То бок, калі табе яны кажуць, што ўсё кепска, што кепска ў твар, то і на кіраўніцтва тое самае скажуць. Ну, тут трохі па-іншаму было. Так, не глядзеў сам стрыміў Алана Вейка. Так, я глядзеў. Я за, будзе патрэбны 4-й, пішыце. Ну, добра, буду мець на ўвазе. Раптам будзем збірацца. Толькі адзінае, што шкада, у гэты раз, калі Ралеф прапанаваў пагуляць, і гэта было неяк хутка. Ён літаральна... Вецер зноў падняўся. Ён літаральна за колькі гэта ён прапанаваў увечары мінулага дня, то бок пазаўчора. Вось, і ў мяне на падрыхтоўку было, шчыра кажучы, там пару гадзін, то бок праца была, стрым быў, а потым пару гадзін на падрыхтоўку. Калі раптам будзе яшчэ адна сесія, трэба неяк будзе загадзя гэта ўсё арганізоўваць. Дарэчы, Мілтан — гэта першая мапа, якая з'явілася ў гульні. Яна сапраўды шакоўная тым, што тут 3 зоны, нават я б сказаў 4 зоны, якія варты асобнага даследавання. Памятаю, як я праходзіў першы раз. Было трошки страшна, тым больш, што ніякіх навыкаў нічога няма, і ты проста паўзеш, стамляешся, спіш у той пячоры, што ўнізе, каб не падохнуць. А як гульня сама цікавая, гэта больш рагалік ці эканоміка. Гэта больш падобна на Helldivers, ведаеш? Проста сесійная серыя гульняў, яшчэ якая завяршаецца боссам, то бок гэта мне нашмат больш спадабалася параўнанні з Helldivers'ам. То бок, узгадай, Helldivers — гэта 3 мапы, якія ты паслядоўна выконваеш, і напрыканцы тебе даюць там бонус, нейкі досведу, зорачкамі гэтымі і гэтак далей. І грашэй яшчэ насыпаюць. А тут ты выконваеш прыблізна 3-4 заданні запар, які мае, мне падаецца, больш цікавы геймплей, таму што дзесьці можна уціхую даследаваць і выцягнуць з руінаў тое, што табе трэба, а дзесьці трэба менавіта паваяваць і знішчыць. Чакай, дзе гэтая пячора? Во. Вось. Ну, карацей, у параўнанні з Helldivers'ам гэтая частка гульні больш падабаецца. А што не падабаецца, гэта адсутнасць экшана, як у Helldivers'е, таму што... Гэта я пакіну тут 2 кавалачкі. Вось, таму што экшан усё ж такі ў Helldivers'е, ён вельмі разнастайны. Ты там і дронамі карыстаешся, ты там і лазерганамі маеш, і рейлганамі, і бомбы, і выбухоўкі, і міны. І, карацей, вах, проста шмаранчык. А выбухы якія? Шаленства. Вось. А ў гэтай гульні ўсё такое, ведаеш, страляніна, яна вельмі надакучвае. Давай так, то бок ёсць некаторыя ганы, зброя, якая трошки адрозніваецца ў выкарыстанні ад той ці ад іншай зброі. Вось у нас, дарэчы, за учорашні стрым было 3 зброі. Я ўсе 3 паспрабаваў. Ну і яшчэ раз скажу, што геймплейна яны не надта моцна адрозніваюцца ад адной, там просто мінімальная розніца. Гэта як, напрыклад, выкарыстоўваць драбаш, аўтаматычны гэты стрельбу, аўтаматычную стрельбу, альбо сніпку, ось. Такая розніца, плюс-мінус. Так што лічы ніякай.
Вось гэта ўся розніца ў экшане. Вось, але што мне спадабалася, там мацнейшая прывязка да спецыялізацыі. То бок у Helldivers же няма спецыялізацыі. Ты просто бераш набор сваіх рэчаў, там ты, як яны завуцца. Ой, халера. Стратагемкі, во. Ебать. А ну, павернись, заберы. Жесть, якая. Я подумал, спальник мой тут назаўсёды застанецца. Ужо спужаўся. Карацей, некалькі сесіяў, некалькі гульняў, некалькі стрымоў варта будзе пагуляць. Насамрэч. Вось, адзінае, што першы стрым будзе такі, першы досвед у гульні, камандны. Ён будзе калібровачным, бо шмат што трэба будзе высветліць для сябе, то бок калі там замяняць гэтыя батарэйкі, што адбываецца, калі робяцца ці іншыя гукі, бо там вылятаюць гэтыя, бляха, засцерагальнікі з адпаведным гукам, у цябе ўсё абрубаецца, потым яшчэ батарэйкі садзяцца, і праз гэтыя твае гарматы кепска працаваць пачынае. Ну, крацей, такія нюансы, калі даведаешся і пачуеш ужо, і разбярэшся, то будзе ўсё няблага. Так, нам трэба ісці да нашай сядзібы. Праз гэтае мы не будзем тут сидзець, мы пойдзем нават у гэткае надвор'е. Бо нам трэба адрамантаваць нагавіцы. Паколькі у нас яшчэ часу хапае і дзень ёсць, то бок пайшлі, няма чаго сядзець на адным месцы. Хай сабе і памерзнем. Гляджу запіс, выглядае маляўніча. Ну, яна такая. Яна як сапраўды Helldivers, яна не прэтэндуе на нейкую рэалістычнасць. Яна не падобная проста ніяк на жыццё. Усё побач, гэтая касмічная атмасфера хутчэй нагадвае ваўкоў космасу, калі ведаеш такую расійскую гульню, вельмі старую. Яна выйшла акурат пасля Space Rangers, касмічных рэйнджераў. Вось, там таксама ёсць паляпшэнне. Тыя ж гарматы, мадыфікатары ставіш, ну, то бок касмічныя ваўкі, падаецца, так называлася, калі дакладна. Гульня гэтая. А вось рэйнджераў вельмі люблю, а ваўкоў не ведаю. А пагуглі, яны даволі цікавая гульня. Я памятаю, праходзіў, але мне аднаго разу хапіла прайсці яе. Вось, яна па атмасферы, па геймплею абсалютна іншая. А да рэйнджераў я проста памятаю, што яны вось выйшлі адна за адною. Вось, і гэта быў трошкі розны досвед, але штосьці чамусьці мне нагадвае менавіта гэту гульню. Вось гэтая Void Crew па атмасферы, па маляўнічасці сваёй. Менавіта гэтых касмічных ваўкоў. А касмічныя рэйнджеры гэта ўвогуле класіка. Я праходзіў яе, мабыць, разоў 5-7, да самага канца маецца на ўвазе, асабліва першых, калі казаць. Другіх я праходзіў 3 разы. Вось, яны мне не вельмі падабаюцца, праз тое, што шмат механікаў, яны проста некарысныя, то бок іх няма што збіраць, напрыклад, цытаплазму тую самую. Няма сэнсу абсалютна ніякай, бо ёсць мадыфікатары. Так, з дзяцінства фанат. А асабліва гэтыя тэкставыя квесты. Вось, якія проста часам падрывалі галаву. Каб знайсці правільны адказ. І гэтыя імёны Ійцукен. Просто, бляха, глядзіш на клаву, і тут напісана ў цябе
під лівою рукою цукен. Назавжди у серці. Так. Мой перший досвід текстових квестів. Ага. А як, до речі, ставлення до турми? Ти турму любив чи ні? Я просто... Я пам'ятаю, одно із заховання у мене було, коли я просто сидів у турмах, гуляючи за пірата. Ось, і там були випадки... Ну так, было один раз, коли захопили гэты клісаны сістэму, і ты памёр у гэтай сістэме. А было такое, што я адседзеў, вось, вылецеў, і там напалі адразу. І у мяне рэпутацыя з кепскай змянілася адразу на выдатную, просто што просто завалілі абсалютна ўсіх клісанаў, там пазбіралі шмат абсталявання гэтага, вау. Я яшчэ памятаю, у мяне быў асабісты рэкорд, які ні адзін з маіх сябраў не выканаў. Гэта калі я атрымаў абсталяванне для перамовы з клісанамі у 3005 год, я ўжо не памятаю дакладна, які там год у нас. Падаецца, 3005. Ну, то, крацей, мы ж пачынаем з нулявога году. Вось, і за 5 гадоў я нацягаў столькі абсталявання, што ўжо было... Ой, гэта зроблены модуль, каб можна было з клісанамі размаўляць. Але я памятаю, што тым не менш да Махпелы у тым захаванні я даляцеў толькі ў 11 годзе, а ўпершыню яе ўбачыў у 10. Турмы топ, гэта весела, розныя тактыкі на выхад, гэта кайф, так. Але смешна было паміраць ад тупасці, напрыклад. Ну, ёсць такое. Там яшчэ ж все ж такі баланс быў такі, трэба было захоўваць баланс. Калі гуляеш праз розум, вось, гэта я найчасцей абіраў. То бок, гуляць у карты, ну і, адпаведна, абгульваць усіх сукамернікаў. Зарабляю пры гэтым грошы. Я памятаю, што праз гэтую тактыку я зарабіў у першы год, сеўшы у камеру і сеўшы на 90 дзён, падаецца. Вось. Я зарабіў 2000 крэдытаў, выйшаўшы адтуль. То бок, у гульні гэта амаль недасяжна, чым бы ты не займаўся. Вось, але у гэтай у турме, тут яшчэ 19% усяго. Вось, у турме гэта было магчыма. А звычайна так даход за гэты момант, пакуль сядзіш за 3 месяцы ці за 2, я ўжо не памятаю дакладна. Каля 1000 выцягваеш гэта кожны дзень, там гуляеш у карты. Вось, адзіны момант кепскі, гэта тое, што табе наваляюць. У цябе грошы могуць адабраць, калі ты закінеш твою фізічную форму. Таму трэба балансаваць было вельмі так. Вельмі пільна. Так, мы ідзем ва ўцешную даліну, і за ёю мы ідзем... Так, 2 хопіць. Не пацягнуў болей. І там мы пойдзем на Ваўчыную гару. Вось, адзінае, што кепска ў турме, гэта тое, што ты не ўплываеш на развіццё сюжэту. Так, мы сюды можам закінуць ж скуру. Так, можам. Вантробы ёсць, скура ёсць. І тут у нас таксама было гэтае, правда? 66, 91, не, пакуль што пакінуў. Вось так, трэба нагавіцы адрамантаваць. О, усё, шыкоўна, 92%. Дай паглядзець на цябе, моя красунька. Так, 75, яшчэ патрымаемся. 74 не вельмі, дарэчы, трэба пух збіраць. Трэба лавіць курпатак і збіраць пух. Так, добра. Усё, па рамонтах добра. Мне трэба толькі, ведаеце, што падумаць. З лукам як быць? Як быць з лукам? Бо мы зараз можам ісці, вядома, але у лука ў майго 34. Там у нас ажно 3 мапы.
3 мапы, ці хопіць нам гэтага на тое, каб адбіцца ад усяго, што там ёсць. Ну, раптам што павернемся, мабыць, так трэба разважаць, правда? Мне Фейсбукс нагадаў, што 6 год таму я абараніў магістрскую працу. Айчыну. Гэта дасягненне. Гэта добра. Я ўжо не памятаю, якім годзе я сваю абараніў. Даўно гэта было. Ой, можа, гадоў з 20? Не, чакай, зараз 26. Не, ну амаль што 20 прайшло, слухай. Так, трэба пад'есці, ды ісці на Ваўцешную даліну. Ось рыбку бахнули. Оп! Адзінае, што не падабаецца мне вось гэтая завіруха. Сякеру пакінуць. Яна мне не патрэбная. Можа, на дворе хоць палепшыцца. Такое часам адбываецца. Так, дзе сякера? Во. Вось гэта трэба будзе зацягнуць нашу лакацыю, дзе мы будзем, як яго, з гандляром размаўляць. Дарэчы, мы будзем вяртацца праз загадкавае возера ці не? Не, мы пойдзем праз Уцешную даліну, раптам знойдзем наш бункер і там ужо праз шахту. Сюды мы не будзем заходзіць. Ну, гэта каб зрабіць салёнае мяса, я маю на ўвазе, вось гэтае. А можа і зайсці прыйдзецца. Галоўнае не забыцца толькі на гэтае. Дзед, калі чалгі будуць... Олдскул вітанкі, я не разумею, пра якія чалгі ты кажаш. Чалгі. Што гэта? А, танкі, божахна. Олдскул, шчыра, шаноўны мой, зразумей, калі ласка, я не хлушу, я не як гэта, блядь, правільна выказацца, я не перабольшваю, калі кажу, што мяне проста настрой псуецца. Вось пасля той навіны, разумееш, што бок я бачу танкі ў сябе, я іх дасюль не выдаліў яшчэ. Вось і давай такім грамадзянствам. Вось, і гэта, і яны стаяць, я кожны раз, калі гэтую тэчку адкрываю сябе на кампе, бачу проста гэта, я не магу прымусіць сябе запусціць. Не простое, што проста возненавідзеў гэтых людзей за тое, што яны зрабілі. А я не ведаю, як гэта. Ну, проста такія, ведаеш, супярэчлівыя пачуцці, што проста гамон. Вось, і пры гэтым і гуляць не магу, і выдаліць сабе не дазваляю. Вось, карацей, такія справы. Я ж кажу, я, можа, нейкі ёбнуты. Чаму ў мяне такая рэакцыя, але як ёсць. Я не магу, калі яны зрабілі тое, што зрабілі, ставіцца да іх прыязна і працягваць гуляць. Я таксама... Так, а што яны зрабілі? Яны склалі альянс з расійскімі кампаніямі, у асноўным, на Кіпры. Яны зрабілі асацыяцыю гульнядзелаў, гульняразрабаў. О! Глядзіце, хто ачуняў. Вось, і яны склалі гэтую угоду з кампаніямі, якія адкрыта падтрымліваюць вайну, якія робяць пералікі грошай ва ўзброеныя сілы расійскія. Разумееш? Калабарацыяністы, вось так вось можна гэта коротка апісаць. Гэта няправільна, але так яно ёсць, на мой погляд. Хачу, каб нехта за мяне зайшоў, паглядзеў. Вось яно што.
Не, слухай, я апошні раз даўно, праўда. Апошні раз, калі гэта было 3-4 тыдні таму, глядзеў расійскі сегмент, на расійскі сегмент, то усе скардзяцца на тое, што там 11 ўзроўні проста зламалі ўсё. Яны паўводзілі французскія танкі нейкія, якія проста дамінуюць страшна. Там чал, і у роліку гэтым ён забіў 11-ку, яна была адзіная у гэтым у балансеры варожаю. Вось. І ўсё, ён застаўся супраць 6 ці 7. Яму шкоду маглі нанесці толькі тыя, хто заходзіў у борт і ў тыл. Вось. І ён, без усялякіх якіх-небудзь там прабыл пазнішчаў іх. Ну, за гэтым назіраць было нават не вельмі прыемна, што падобнае адбываецца. Ну, але ўжо як ё. А на еўрапейскім сегменце я не ведаю, шчыра кажучы, не памятаю. Мабыць, я нават... не, чакай, я глядзеў Шакірыкса, але гэта было даўно ўжо. Больш за месяц дакладна. Можа, нават і 2. Трэба будзе паглядзець. Слух, а чаму ты не глядзеш Солдскул за Шокірыксам, за Бізордам, за... гэтым, чакай. Хто ў мяне яшчэ ёсць? Роха. Дарэчы, такой стрымер ёсць добры, мне падабаецца. Чаму ты за імі не паглядзіш? Так, лепш пачытайце Міхаіла Барацінскага. А ну патлумач, хто гэта такі, чаму? Яго варта чытаць. А што там з танкамі за навіна? Гэта старая навіна, гэта лічыне навіна. Дарэчы, ведаеце, што я не забраў з вагончыка? Ні халеры не перанёс у сядзібу. Вось такі ёлуп, што сказаць. Такі вось арганізатар. Так, все нам сюды. Гульнявыя страмы гэта для аўтыстаў. Што ты такое кажаш? Дык яны ж піляць не толькі гульнявыя страмы, яны ж і ролікі піляць. Разборы і ўсё такое. Бізор дакладна гэтым займаецца дасюль яшчэ. Шокер калі-нікалі. Роха стрыміць выключна, наколькі я памятаю. Але... кажу, як ёсць, сапраўды яго добра вельмі атрымліваецца. Мне падабаецца, як ён гуляе, як ён разбірае тактычна кожны бой свой. Вось, і яго добра атрымліваецца з вынікамі, як гэта належыць быць. Так, я вам... гляджу праз тое, што вы па-беларуску размаўляеце. Не зразумеў. Так, дакладна апісвае радзянскія і нямецкія танкі перад Другой световой, даволі аб'ектыўна. Не, гэта калі раптам каму цікава сапраўды танкі, у сэнсе як разбірацца па ТТХ і ўсяго іншага. А тут жа ж размова пра гульню. Дарэчы, тут можна прайсці, правда ж? Так.
Так, на Ваўчынай гары. Дзе там будзе гэты бункер? Я ўжо не памятаю абсалютна. Вось тыя тры мапы, Чорны камень, Ваўчыная гара і Попельны каньён, бункеры я не памятаю. Ніводнага. Трэба будзе... Трэба будзе узгадаць, паглядзець нейкі туторыял. Ну, ў сэнсе, я там на мапе я ведаю. Куды паглядзець, але трэба часік нейкі вытраціць, гадзінку, мабыць, нейкую. Я, калі у марскога паляўнічага 3 заліпаў, то перачытаў кушу пра нямецкія падводныя чаўны. Ну так, яно цікавіць. Я памятаю, што калі ўвогуле танкі толькі з'явіліся, у сэнсе гульня, так, было цікава пачытаць тое ці іншае, наколькі яно адпавядае таму той рэчаіснасці. Але гэта цікавасць хутка знікла, проста, што і гульня накіравалася ў бок аркаднасці. Вось. І ты разумееш, што непасрэдна для гульні, ну, яно бескарысная гэта інфармацыя. Усё ж такі, ведаеш, калі ў гульне ў цябе малююць тое, што браніраванне вежы, колькі там атрымліваецца месцамі, 350 мм, штось такое, правда ж, ёсць. Ці 300 мм. Гэта ж 30 сантиметраў металу. Толькі выяві сабе. Мне падаецца, гэта нерэальна. Кучка каменчыкаў. Чого не бачно? Таму я і кажу, лепш кніжка чытайце. Нешта бачу, спадзяюся. Тут жа ж не было ніякіх. Так, уваліцца дзе во сюды выйсці. Дошки тут ляжалі, чакай. Так, у нас, слухайце, уже цягавітасці нема. Нешта мы доўга ідзем. Та ёпер, зато я уже схаваць паспеў. Ну, сядзець глядзець, як нехта гуляе, гэта форма аўтызму нейк. Я с тобой не згодны. Ты же все равно откуль-небудзь гэтую інфармацыю бяраш, правда? Амаль вечар. Не, ну мы мусім паспець да нейкага сховішча дабегчы, правда ж? Так, нам было б зараз лепш за ўсё на Свіран дабегчы, а ўжо потым туды да Ваўчынай гары. Так, алень.
Глядзячы на снег, даволі цёпла. Ты можаш сам пагуляць у нешта. Вядома, што можаш, але не ў кожнага ёсць магчымасць, па-першае, а па-другое, галоўная прычына, чаму цікава глядзець гульнявыя стрымы, гэта праз тое, што табе цікавая гульня. То бок, калі прэм'ера нейкая, ты паглядзеў, як яна гуляецца, што яна з сябе уяўляе, і маеш ужо ўражанне, меркаванне на гэты конт, праўда, не? Так, дзе там мядзведь? Ён жа ж мусіць тут быць? Ці ў гэткае надвор'е ўжо не вылазіць? Вось, дарэчы, я вельмі хацеў пагуляць у... Божахна, забыўся. Як яго? Ай, дэманічны гэты ваяр. Калера. Ён чымсьці на халу падобны знешне. Але гэта не хала, вядома, гэта іншы. Ён супер дэманаў там у пекле ваюе. Яго яшчэ шчыт такі зубчасты. Вось. Вось гэта я хацеў пагуляць. Квакаць, ці не квейк, не, баш не квейк. Дум, да, дзякуй. Дум. Я вельмі хацеў пагуляць, я вельмі хацеў набыць і прайсці, але склалася такім чынам, што ў гэты момант грашэй не было, і Рудзі пастрыміў. Божахна, які я шчаслівы быў, калі адбылося гэтае, таму што я паглядзеў стрым Рудзі, і такі, не, дзякуй, я гэтую гульню гуляць не буду. Я лепш набуду сабе мінулую частку, якая была да апошняй. Вось, і я буду праходзіць чым вось гэтая вось. Таму што мінулая частка і Шаграэль праходзіў, я памятаю, і я глядзеў іншых стрымераў. Яна добра выглядае, прашпільна, там і сюжэт ёсць нейкі. Вось, і нейкі яна збалансавана больш выглядае. Doom Eternal, так, іншая справа Ready or Not. Ну вось, яшчэ Ready or Not, так. Ready or Not, дарэчы, ніяк не глядзеў да той пары, пакуль не пагуляў. Ну, адзіна, што бачыш, вырва, мы з табою гулялі вось гэтыя тактыкульныя гульні усялякія. Вось, таму твайму меркаванню больш давяраў, пры ўсім. У Ready or Not ёсць велічэзная велічэзная кампанія, якая ў яе гуляе, той же Лепус. Ды увогуле першы стрым паказаў, што яна як капна гульня цудоўная. Там і весела, і сумна, там усё. Боже, квітаначкі. Это твой заёб не пампаваць піратку? Ну, раптам, што я проста карыстаюся зараз ліцэнзійнымі гэтымі апкамі. Вось. І ў мяне няма патрэбы такой піраткі, не піратка. А так я не магу сказаць, што ў мяне піратак няма. Вось, дарэчы, Герой 3. У мяне ўжо гадоў 20 на кампе. Я яе не купляў. Той же самы Warcraft, Frozen Throne і там частка, якая была да яе. Вось. Яна таксама не халерна, не ліцэнзійная. Ну, там бок я проста калісьці перайшоў на гульні, нейкі кароткі вельмі спіс гульняў, якія я гуляю. Яны не патрабуюць пастаянных укладанняў. Ну, паглядзі, тыя ж танкі. Яны ж бескаштоўныя, бесплатныя. Вось, і я ў іх гуляў да халеры часу. Былі часы, калі я толькі ў танкі гуляў, больш ні ў якую іншую гульню. Так, пакуль мы не зацягнулі і плакаць хочацца рэпак, байх, хаттаю ці эргамеханікі. Reign of Chaos. Містер 8-біт патата вітанкі. Таму я не магу сказаць, што
заёб піраткамі не карыстацца. Але лічу, што калі ўжо стрыміш, то лепш мець ліцку. Ну, гэта ж бягучы момант, гэта ўжо іншы узрост абсалютна. І ўзровень прыбытку. Так, шосці малая ўжо зусім, бачыце, яна стамілася. Як там у нас? Ужо і вечар, добра, то бок ляжам спаць. Як ваши поспехи? Добра, паспяховыя поспехи. Паціху ідуць. Ось, дарэчы, зараз, пакуль я з вами тут размаўляў, трэба будзе ў дэталях пачытаць, што там арабы напісалі. Пры поспехі узгадаў, мне адразу праца у галаву лезе. Вось, там ён, араб, ужо тыпу з... Не, божах, не стаміўся, а... Ой, ахладзеў крыху сваю гарачую галаву, што ён там ехаў на мяне зранку. Ужо такі, та не, ўсё, гэта проста пытаннечка было, якое трэба было прасвятліць трошкі. Гаўняк. Не люблю такіх людзей, якія, блядь, ябуць галаву толькі дзеля таго, каб сябе супакоіць. Курва. Ненавіджу. Ніякай павагі да іншых. Так, кацельню збіраю, гэта дубка, асабліва без досведу. Гэта шыкоўна, містер 8-біт патата. Я абажаю гэтыя рэчы. Я калісьці у хаце сваёй бацькоўскай рабіў вадаправод. Ну, то бок, у калодзеж кідаў на помпу, а потым праводзіў ваду у хату. Я кайфануў. Бля, я так кайфануў. Адзіная шкада, што гэты душ не паспеў зрабіць. Вось, затое ўсё астатняе паспеў. І кухню паставіць паспеў, і месца пад душ зрабіць, і туалет паставіць у хаце. Ай, было. Прабіральня, карацей, была абсалютна шыкоўная, выглядала добра. Толькі часу не хапіла. Літаральна месяца. Трэба зноў ісці на Ерусал. Боже, бо курва абнаглелі, што такое Ерусал. Ерусал. Не разумею. Я такіх не ведаю. Вадзім, гэта хто, гэта што? Иерусалим. Я подумал так само спочатку, але ж гэта іншае. Old school. Єрусале? Напевно, поліпропілен у хату проводив. Так, поліпропіленом. Поліпропіленом усё робив. Але і пад гарачую ваду я таксама пад бойлер усё гэтае поліпропіленавае цягнуў праз амерыканкі. Яно, ну, просто лёгка збіраецца так пух. Я ваду правёў у адное хлябала за 3 дні і развёў па хаце. Разумееш? І ўсё запрацавала. І, ай, божахна, я памятаю сваё гэтае пачуцце. Это было шикарно. Хотя, можно, вядома, зацягнуць у нас, цвілось сырое мясо. І на дворе такое, бляха, каб было соненька, я б адразу зараз посмажу яго. Халера. Уже ж 30 килограммов, памятаеце, мы задушили медведя. Рукасты, я крыворукі абсолютно могу толькі по клавіатуры. Та ты просто не спрабаваў. Ты просто не спрабаваў, вожик. Это ж справа такая, ведаеш, у цябе адзіны крытык, гэта ты сам. Калі ты гэтка, бляха, які захад сонца прышпільны, я шалець. Ачмурэнчык. Хоць ты бяры зараз і ідзі ў бункер. Адзінае толькі што ежы няма. Трэба тут застацца заради таго, каб ежа была з раніцы, і мы сабе потым
Так, не пацягнулі туды. Ну, немагчыма ж, правда, так? Немагчыма, бо вечар. Шкада. Так, хто у нас зараз на месцы папы Урбана? Урбана другога? Я ведаю толькі Орбана. Але я не папа. Чакайце. Чакайце, штось там ужо пайшло не тое. Ну, добра, калі так. О, так, нічога не бачна, а дзе машына? Так, вось стаіць стол, а машына вось яна. Давайте будем лягаць спаць. Да раніцы. Потым пойдзем мерзнуць. Так, які гендер, то я сам з сабой пра хрестовы паход размаўляю. Але 3 дні гэта добра. Я зараз абвязку сонечнага калектара збіраю, там тэмпература да 100. Все на сталі латунь. О, ну гэта замарочана. Гэта просто па-шляхетнаму, па-прафесійнаму. Тым больш сонечны калектар. Я такім не займаўся, я толькі бойлер ставіў. Так, давай. 5. Кому? А, поднять гэта ў сэнсе того, каб мне легаць спаць. Ну, сонечны калектар это добра. Мне малы недоечы прыходзіў, казаў, што завіруха, чуеце? Гэтная штука. Так, мой малыш займаецца гэтай справай. Ну, навучаецца па гэтай вось прафесіі, пра гэтыя калектары сонечныя, пра электрычныя таксама калектары, ну, усіх і так далей, і так далей. Вось. І ён там распавядаў, што зараз ужо ёсць калектары, якія маюць КПД штосьці блізка каля 70%. Я такі, ніхуя сабе. То бок 70% цяпла пераўтвараюць на энергію, ну, у цёплую ваду пераводзяць. Я такі проста ашалець. Вось гэта эфектыўнасць. Так, ну, тут трэба будзе пачакаць. Яшчэ ўзяць бутэльку вады адсюль. Так, калі ласачка, давай ты гэтая завіруха сидзеш куды-небудзь. Вояк, якую сістэму абірае? Сістэму, у сэнсе сістэму. Ён вучыцца на інжынера... Не, чакай, не інжынера, тэхніка. На тэхніка аднаўляльных крыніц энергіі. То бок яны там ужо выездзілі на ГЭС. Воу, а што гэта ў нас за эфект такі? Паглядзіце толькі. Якое оно фіолетавае, цікавае, щось не заўважаў раней, што ў нас падчас снегападу. Калі снег ідзе, вось такое, ну, цікавы эфект, правда? На гарызонце. Ну, ён ужо знік амаль, што ли, вось удалеч не бачна. Тыпу горы фіолетавыя, і гэтак далей, гэтак далей, так. Трымаемся падалі ад гэтага гною. Бадзяецца там у адзіноце. Так, я так разумею, тут нічога не з'явілася, бо мы недавно толькі збіралі тут, правда ж, карву? Давайте мы тут збяром, калі будзем павяртацца ўжо з гэтай мапы. Ну, там 3 мапы агулам так.
Ну так, цяпло недзе 70, калі сонечнае да электрыкі там 18%, ну... Менавіта. Хаця я чуў, што ёсць... Чакай, не кітайцы, хтосьці... З еўрапейцаў, падаецца, падвышалі ўжо амаль да 30%, там 23-26, нешта такое згадваецца. Сляды ў памяці, ведаеш, такія засталіся. Так, ведаеце, што я вось тут... Не, я пайду каля самалёту ўсё ж такі. Той пераход, там будзе пячора каля самалёта, можна будзе сагрэцца. Ну, ось, і ўжо бліжэй туды. Будзем падымацца. Кажа, вельмі халадна, распалі вагонь. Так, тут наша хатка. Можна і тут пасядзець, пагрэцца пакуль што. Тым больш, што палова ўжо зляцела, то бок варта нават, каб не губляць хп. Як мы тут? Добра, мы уцяплеем. Тут просто пачакаем, а ўжо у пячоры паспім гадзінку. Так, там ужо на Ваўчынай гары нас сустрэне пара ваўкоў, наколькі я памятаю, нават там котка была непадалёк ад нашай хаты, магчыма, будзе мядзведзь альбо лось на возеры. Трэба гэта мець на ўвазе. Ну, мядзведзь наўрад ці будзе, бо ён звычайна з'яўляецца троху вышэй у сваёй пячоры, а вось лось цалкам магчыма. Все равно нам трэба будзе лепш за ўсё ад ваўкоў неяк адбівацца, не страляць у іх, бо ў нас лук 30% ўжо. Нам трэба яго берагчы. А ў нас наперадзе яшчэ, дарэчы, ваўчыны, ой, турма, гэта чорны камень. Халера яе бяры, там зграйныя ваўкі будуць, там будзе цяжка. Увогуле, каб была магчымасць зрабіць порах, можна было б лапушкамі гэтымі ад ваўкоў пазбаўляцца зграйных, але ж не. Так, галоўнае нам зараз будзе дайсці да нашай хаты, да базы, якая там на Ваўчынай гары ёсць. Там я пагляджу, дзе бункер дакладна знаходзіцца, каб яго вышукаць.
Як мы хуценька дайшлі, мабыць, спаць не тут буду. Лепш можа ў бункеру паспаць. Так, кінаць усё. Ну что там з ветром? 1,92 пакуль што. Ну добра, трэба ісці. Так сабе надвор'е. Вяршыні ўжо не бачна. Так. Гэта давай сюды смецце. Прышпільна яна працуе, слухайце, гэтай механікі. Троху ніжэй спускайся пад схіл. Яна так хоба табе адразу цяплей, бо ветра менш уплывае на цябе. Нагадаў пра Silent Hunter, аж пагуляць захацелася. Да, з болотных выдаецца поўнарэжысэрскую версію. А ты аматар такіх рачэй? Гэта прышпільна. Падымаем, тут яшчэ смецце бачу. Я ўжо дастбот не глядзеў, мабыць, гадоў з 15-20. Вось наш трос. Значыцца, тут у нас пераход на Ваўчыную гару. Так, добра, тут у нас нават, бачыце. Шчасце, я зусім не збіраў галінкі. Буду спадзявацца, пасля таго, як я пасплю, з іншага боку, сярэдзіна дня. То бок гадзінкі-2 максімум трэба паспаць. Хаця тут жа ж не будзе, правда ж, гэтага? Ніякай нататкі. Можна не глядзець. Так, гадзінку ці 2? Гадзінку, мабыць. Нам жа яшчэ туды дайсці, мабыць, яшчэ трэба будзе і здабыць сабе ежы. Я ўжо не памятаю, у якім стане мы пакінулі нашу альпінісцкую хату тую.
Якія гукі. Якія гукі знайомі. Угу. Так, давай подумаем. Что мы можем тут... Бо ён хутчэй за ўсё будзе на ўвесь дзень. Гэтая завіруха. На компе тільки 2 фільми зберігаються. Даст Бог і Страсті Христові на арамейській мові. Піць і лягаць спаць. Мы выспаны. Мы сюда шли менавіта з таким вось намерам, каб шмат сілы было. Не, вядома, можна і пайсці і ў завіруху. Чаму і не? Вось. Халера, у нас ежы мало. Калі вады яшчэ хопіць, или вось ежа крытычная. Пашматую одяг. Ну так, маеш рацыю. Так, мабыць, ведаеце, што лепш нейкай кавы. Все ж таки 100 калорыяў маем. 2 годинки поспать. Что, все равно зимою? Не зимою, але бляха нічого не бачно. Чорна, як у сраці. Так, бункер. Ось, калі я поворочваюся на гору. Чекай. Треба ось так зробити спочатку. Толькі што ж потрапляўся. Во. Добре, давай гарбату. Поползли. Я толькі спадзяюся на тое, што там будзе нейкая ежа. Ўсё ж такі непрыемна будзе. Так, у мяне гэты фальшфейр ёсць. Каб адбівацца раптам што. Дрэмер... Зараз мішання на гары табе... Не, тут не будзе такога. Тут бяспечны праход без усялякіх міхасёў. Адзінае, што нам хутчэй за ўсё патрапяцца ваўкі. Вось, добра, што няма ззяння, і можна смела ісці, бо яны не кінуцца на нас, калі ззяння няма. Вось, а пад ззяннем я б ужо не пайшоў. Я апошнім часам, калі гляджу штось па старыя вэстэрны, таке ўражанне, што Голлівуд даўно вмер. Адна Фрэнсіс Макдорманд залишылася. Ну, то, што крыза ёсць, гэта факт. Увогуле Голлівуд шмат левых нейк крайнасцяў выкарыстоўвае апошнім часам, пагадзіся. Такія рэчы прасоўвае. Ну, не тое, каб зусім дзіўнае, але, ну, шчыра кажучы, незразумелае. Як мне звычайна, як я сябе лічу звычайным чалавекам.
Яно часам выглядае проста не да месца. Так, луна зусім малая, месяц. Дарэчы, маладзік. У нас маладзік на небе. Вось, і сапраўды прыемна глядзець старыя фільмы. Таму што там гэтай хібы не было. Там было ўсё роўна, адносна. Это то капец, ну. Бо ў мяне такое ўражанне зараз, што нават пасярэдні фільм, які здымалі, напрыклад, у 80-е, 90-е, ён выглядае лепш у параўнанні з сённяшнім добрым фільмам. І па колькасці вобразаў, і сэнсаў часам, і зместу. Вось мне, дарэчы, ты кажаш, табе вэстэрны падабаюцца, а я проста вельмі люблю фільмы, забыўся, як гэты жанр завецца, але ёсць апроч экшана характарыстыкі, ёсць такія на канфліктных сітуацыях, паджанр, назовем яго так. Гэта вось летальная зброя ці смяротная зброя, 3 часткі. Вось, я такое вельмі люблю, проста так мазгі расслабляе добра. І паглядзець прыемна і цікава. Шкада, што немагчыма глядзець гэта пастаянна, таму што калі сюжэт добра памятае, што ўжо зусім не цікава становіцца. Ось тое, што я казаў, бачыце, воўк, які тут бадзяецца. Ну, блядзіна, павярнуўся да нас. Ну, нічога. Ага, я хацеў сказаць, што ён быў адзін, і па факце проста другі вось тут знаходзіцца. Ідзеш ты, мой маленечкі. Такі смелы быў. Так равеў толькі што. Чакай, зараз ваўчыны паесі. Во ён. Так, гэта непараўнальныя рэчы, што было тое. Мел Гібсон, то наш вічны пяты на півбок. Ну, такое. Мне ён падабаецца як рэжысёр. Ён мне вельмі пасуе, вельмі сваім падыходам да раскрыцця і падзей, і персанажаў праз вобразы класічныя. Гэта мне вельмі падабаецца ў яго. Ай, халера, на цябе яшчэ паляваць. Сука. Я ж стаяў, я ж сядзеў, я ж за табою паляваў. Гаўно ты гэткае. Добра, хадзем у хату. Ён мусіць ад нас адчапіцца. Адзінае, спадзяюся, што ў нас там ёсць ежа, бо мы ўжо гэтыя замерзлі. У нас ужо хпшка мінусуецца. Добра, каб тут былі нейкія прыпасы ў нас. Так, штосьці ёсць. Штосьці ёсць. Леніна? Леніна. Ля, капелюшыкі. Няблага. Так, рэжысёр ён неймаверны. Ну, тут ведаеш, тут трэба... Як гэта быць мастаком? Каб такое сцвярджаць. Я не мастак.
Я асцярожна да гэтага ставлюся, але мне падабаецца. Увогуле мне спадабаўся як рэжысёр, калі паглядзеў яго на гэты 305 дзён. Так, Лёха, вітанашкі. Калі ён што зрабіў? Гэты. Курва, забыў назву фільма. Выскачала з галавы. Зноўку, калі ты думаеш пра сваё, забываешся. Там, дзе Реве Фрыдам. Пра частку гісторыі гэтага Шатландыі. Давай 2 гадзінкі пачакаем і гадзінку паспім. І зараз прачынаемся і будзем глядзець, што ў нас тут па прыпасах маецца. А ціцях думаеш? І о ціцях таксама. Куды ж без іх? Ціці нашы ўсё, дарэчы, персікі. Тут раптам што ў нас... Лепш гэта вынесці з гэтай лакацыі, тому што тут мы гатаваць ежу не будзем, я так лічу. І гэтае трэба вынесці. Вось гэтае трэба будзе вынесці. А вантробы... вантробы гэтыя, слухайце, я панес. Гэта тое, што мне не спатрэбілася падчас рамонту. Так, наш світ здох, пані, наш світ здох, залишилось ностальгувати, он навіть володаря перснів хоче перезнімати, бо він нетолерантний. Я гэта глядзець не буду. Я не глядзеў, дарэчы, як пераздымалі гэты эпас пра Галадрыэль, падаецца ж. А хто здымаў? Амазон здымаў. Мне хапіла мімасаў, якія там напілавалі з яе. Просто дурны фільм. Дурны серыял атрымаўся, іх тут пытанняў з гэтым няма. Так, ведаеце што? Пауза. Трэба глядзець, дзе нашыя бункеры тут знаходзяцца. Дакладна, адзін бункер. Ой, як там звалася тая крыніца. Во, знайшоў. У выжывачы кажуць. Так. Зараз хвіліначку. Гэта ў нас Ваўчыная гара. Так, Ваўчыная гара. Нас накіроўваюць куды? Праз крыло самалёта. Ага, тут у нас пума будзе. Але мы можам прайсці тут, добра. Потым дрэва, гэта ў нас пераход на наступную лакацыю, дзе нас чакае воўк звычайна. І сюды ўлева. Лева да дрэва. І за дрэвам ёсць. Так. Павалены гэта, потым налева. Так, можам ісці, мабыць, не? Трэба мясіка закінуць у сябе. Мала мяса. Трэба мець на ўвазе, нам трэба ўпаляваць. Каб тут пакінуць мяса, хаця б сырога. «13, чакай. Дай скіну галіны ўсім. Дзякуй Богу, тут недалёка, шчыра кажучы. Когда толькі што. Усе драпежнікі ў нас на волі. А нам трэба лук берагчы. Каб было зараз у нас добрае надвор'е, трэба было б запаліць паходню. Штосьці ты клацаеш. Да халеры. Уцяпліся, дзеўчына.
То што, ягады з'явіліся? Лёха, як справы твае, што цікавага адбываецца? Таксама пра ціці думаеш? Сумуеш па цыцках у Фаркраі? Завтра, дарэчы, будзем рэзацца ў Сабнаўтыку. Уже які раз скажу, спадзяюся, будзе апошні стрым. Бо спецыфічны гульнявы досвед. Я разумею, што шырокай аўдыторыі гульня спадабалася, бо продажы шыкоўныя ў яе. Вось, і шмат ухвальных водгукаў і гэтак далей, але, як на мой погляд, пасярэдне атрымалася ў іх. Ад другой часціны я чакаў крыху больш змен, чым проста лакацыя. Смешна яму. Просто лакацыю змяніць. Не, яно прышпільна тое, што да іншая планета, іншыя біомы. Пытанняў з гэтым мне не ўзнікае. Так. Слухай, мядзведзіка пакуль не бачу. Пакуль не бачу. Я спадзяюся, толькі ён не пайшоў туды ў госцікі да пумы. У нас тут пума. Раптам хто забыўся. Нам яе паляваць нельга. Нагадаю, што мы тут эканомім. Наш лук. Бля, чамусьці яна не рэве. Я пра пуму зараз. Падаецца, яна ўжо падавала голас, калі мы тут былі. Так, адсюль мы пойдзем у попельны каньён. Там таксама ў нас будзе бункер. Раптам мы тут не знойдзем інфармацыю, якую нам патрэбна для гандляра. Я зараз ішоў, падумаў, што гэта страла тарчыць над галавой. Малая мазгі выносім? Чаму? Спадалася ўчарашняя гульня? Неблагая, слухай, я пад канец раздупліўся, ўжо зразумеў, што да чаго, куды і каму. Вось, і там ужо спрабаваў і рамантаваць, і замяняць свае батарэйкі, то бок пайшло нармалёва, мне падаецца. Каб было больш часу, вось, то і атрымлівалася б значна лепш. Але адзінае, што не спадабалася, дарэчы, я ўжо разважаў пра гэта на пачатку стрыму, гэта страляніна. Яна там сумная. Каб у мяне была магчымасць кіраваць яшчэ нейкімі торпедамі, не торпедамі, ракетамі, не ракетамі. Вось, то было б, мне падаецца, цікавей, бо сядзець на адной гармаце ўвесь час, ну, у адной, у сэнсе страляць з гарматы ўвесь час, а іх там 3 віды было ў нас пры гатункі, то такое сабе. Так, тут у нас можа быць воўк, таму трэба акуратна. А табе як, амаль 4 гады? Тата сюды, тата туды, тата тое, тата гэта. Мне падаецца, гэта не амаль 4... А, во, выйшаў Мішка. Бачыце, выйшаў з пячоры мядзведзь. Мне падаецца, гэта да дарослага жыцця, не толькі 4 гады. Так, мне падаецца, мы зараз нагу сабе звернем. Треба акуратно тут ісці. Ось нам туди.
выйшлі на нейкі прастор. Больш-менш роўны. Так, ну і дзе ты? Бункерная халера. Вось ты. Так, гэта ўжо які бункер мы знайшлі сабе? 7, 6. Бункер у Ваўчыны гары. Ён таксама пусты, як і ўсе іншыя. О, труп ляжыць. Хоць штось цікавае. Да ты шо? A dense pie made from purged vegetables rough around the edges. Маё! Маё! Запалачкі. Ой, дзякуй табе, добры чалавек, да? Дзякуй, што ты тут памёр. Няма. Трэба табе, дзед, прайсці метро на стрымах. Метро... Я думаў пра гэта. Я буду наступнае пасля Far Cry, мы будзем гуляцца у гэтага. А гэта што такое? У Сталкера. Мы другого Сталкера пройдзем нарэшце до конца. Ёсць! Мы знайшлі. О, Вадим, так, бачыш, я паглядзеў. Ой, нарэшце. Гэта тое, што трэба, правда? Я ж не памыляюся, гэта тое, што трэба? Чакай. Чакай, special request. Ці гэта не тое, што трэба? Інвентар. Гэта тое, што трэба. А чаму? Мне не падабаецца, што яно мне не паказвае, што гэта Document Stash, an old lockbox. Во! Тут напісалі, што гэта old lockbox, а тут Look for loose bricks, bring what you find to the trader. Вось толькі гэта паказваю. Яны трэба было хоць нейкае паведамленне паказаць, што тыпу малайчына, ты знайшоў тое, што трэба. Так. Пачакаць. Усю гульню звычайна з адной пушкай праходзіш. Спадабаецца. Курва троль. Каб ты здаровы быў. Усё, мы вяртаемся, хлопцы. Мы нарэшце вяртаемся ў нашу бухту. Праз уцешную даліну. Мы зараз выканаем гэтую замову. Вось. І шкарпэткі сабе цёплыя яшчэ здабудзем. Палова гадзіны засталася. Ну, мабыць, не, ну, мусім паспяваць сёння ўсё зрабіць. Тут жа ж 2 лакацыі прайсці. Ну, вядома, што калі надвор'е паднасера, то з гэтым нічога не зробіш. Так, давайте на кукішках абмінем яго, я спадзяюся, ён нас не заўважыць. Дарэчы, я глядзеў не туторыял, а проста відэа па навычках у гэтай гульні. І тут ёсць мягкая хадзьба, як так я называецца, мягкія крокі. Вось, можна сабе абраць у навычках на выжывача. І паказвалі, што ў гэтых мягкіх кроках ты можаш набліжацца да вось усялякіх драпежнікаў, нават да мядзведзя на адлегласці прыблізна 2-3 метры. І поўзаць каля іх, а яны цябе не заўважаюць. Шалець. Так, ёсць смысл вяртацца, можа зглянуць в каньён. А навошта заглядаць у каньён? Тыпу дзеля таго, каб знайсці яшчэ штосьці, тыпу локбокс 3, другі.
Не, я б не стаў, дарэчы. Бо застаўся яшчэ адзін, каб знаць наперад. Знаць наперад, ці варта туды ўвогуле зазіраць. Ды глядзі, мы ж калі зараз даследавалі, мы знайшлі, што ў бункеры ва ўцешнай даліне, падаецца, і ў загадкавым возеры была цэгла, тырчала яна са сцяны. А ў іншых, дзе мы былі, увогуле нічога не было, праўда ж? Проста калі нам дасць замову на наступныя гэтыя крокі, я лічу, што мы ў такім выпадку проста пойдзем адразу сюды. Так, мядзведзь ішоў у гэты бок. Пытанне толькі, як далёка ён прайшоў. У загадкавым возеры была цэгла? Падаецца, што так, але перагляджу стрым, ды зразумею, што там было, ці не было. Але ў сэнсе таго, што яна проста тырчала са сцяны, але яна не была інтэрактыўнай. І нельга было вось так вось тыцнуць. І ўзаемадзейнічаць з ёю. Так, паколькі мы мядзведзя бачылі, нам трэба ісці зараз акуратна каля крыла гэтага. Вось ён. Добра, мы заўважылі мядзведзіка, значыцца мы ведаем, дзе ён, і можна яго проста абысці. Смецце падбіраем. Я вось думаю, можа не паляваць, адзінае, што тут, слухайце, з прыпасаў ніякіх няма, халера. І мяса патрэбнае, і ісці трэба. Калі будзем здабываць мяса, згубім час. І перад гэтым усім у нас, бачыце, гэта лук яшчэ ледзь дыхаем. Трэба будзе рабіць новы лук, калі мы будзем зараз на гэтым у бухце сваёй. Так, 6 бункера ні аднаго дзеда. Так, вітаю, Незнарок, вітаю цябе. Снежнага чалавека сюды б дадаць, хоць нейкі мужик на гаспадарцы быў бы па гэтых гарах войсаў. Ой, цікава так. Не, ну ты ведаеш, гэта ўжо была б іншая гульня, калі такім ужо займацца. Ля, тут кара ляжыць, і ніколі не ведаю, што тут кара маецца. Містікі тут рэальна не выстачае. Ну... Я ўжо казаў, я б сюды дадаў проста яшчэ больш жывёлаў. Ведаеце, тых жа самых дзікоў. Мне падаецца, дзікі былі б вельмі добрыя, тут яны прыдаліся б. І ваўкі на іх маглі б паляваць, і мы на іх маглі б паляваць, а яны нам даваць звездюлей. У свою чаргу, правда? А яшчэ можна было б дадаць, напрыклад, механіку ў іх.
бо нават з рэчаіснасцю можна было б звязаць неяк тое, што у іх жа ж спіна, і як яна за гэтае месца завецца на шыі, вось, тыпу каўнера. Ён жа ж у іх вельмі моцны, непрабівальны для стрэл амаль што. Вось, то бок можна было б забіць толькі калі ты страляеш збоку ці ззаду. Прышпільна, мне падаецца, так, офігенна было. Вады мала, усяго мала. Ежы таксама мала. Пайшлі адсюль. Хай застаецца ўсё, што тут маецца. Дзікія свінні ў Паўночнай Амерыцы не жывуць. Ну, блін. Завезлі. Да няўжо дзікоў там няма? Сур'ёзна? Дзе гэта блахастая паскуда? Ведаеце, што можна было б зрабіць вось таго шэрага, якога мы забілі, зараз залутаць проста і кінуць мяса тут. Я не бачу, каб дзесьці тут быў ягоны сябра, другі. Ай, 3,5 кіля. Такое сабе. Завезлі толькі ў Техас, і яны ператварылі на стыхійнае ліха, як кролікі ў Аўстраліі. Ага. І што, яны далей на поўнач не палезлі? Вось так зробім. Вони що дурні, вони хоч на юга. Що так уже категорично? Може, вони наоборот розумніші, а не дурні. Так. Паколькі ежы у нас няшмат, нам трэба адразу ісці ажно да амбару свірана нашага, дзе ў нас прыпасы маюцца. А ўжо са свірана тады можна і ў клуб патрапіць. У клубе я не памятаю, у нас ежы не было, правда ж? Вось, але адтуль бліжэй да пячоры, якая вядзе нас да бухты. Так, 36 хвілінак, пакуль усё складаецца. Нагадаю, що увечары не забудьцеся, мусіць быць Ready or Not. Там учора сабралася 5 чалавек, спадзяюся, ва ўсіх атрымаецца пагуляць. То. Вядома, з намі будзе і спадар Лепус. Менавіта ён кідаецца гранатамі па касяках, па дзвярах. Так. Ну, на дворе шкода
такое, каб сонца не было, каб мы сабе запалачку вытрашалі і пасмажыць мяса. Але можа распагодзіцца, на? Даш пагоду на дворе. Каб добра было, каб цёпла, каб сонейка, каб мы запалачку зэканомілі. Бо што зэканомлена, то зароблена, правда? Вось так менавіта кажа мудрасць чалавечая. Так, зараз у бункеры сагрэемся. Так, ложак, кардонка. Вось ложак. Но уже вечер, так что не будем лягать спать. Зараз пачакай, да свірна дабяжым. Халера. Пахмурна. Пахмурна. Ну, пабеглі сюды, ў гэты бок. Ось, тут у нас не мусіць быць гэтых ваўкоў, але... А я не памятаю, слухайце, мы ж луталі тую пячору, правда? Вось тую пячору, якая там. Мне падаецца так, луталі, таму што я ж так і не знайшоў чырвонага ліхтара. Можа, варта было, дарэчы, дровы там скінуць каля печкі. Я чамусьці чагнуў свіран, ну хай будзе. Так, а што гэта у нас за дрэўца тут расце такое, га? Тут у нас мост, тут у нас есть шлях на долу. Ці не? Клён гэта найцэннейшая валюта для гандляра. Так, я памятаю, яго там мусіць быць яшчэ задача на тое, што ён клён патрабуе, але некаторыя замовы яго занадта шмат каштуюць гэтага клёну. Тут ён накайштоўнейшы праз тое, што хутчэй за ўсё валоку трэба часта рабіць, правда? Вось, напрыклад, калі мы пойдзем спаць, праводзіць час у капальні Лэнгрэна на 25 дзён, нам жа ж трэба будзе вельмі шмат мяса цягнуць з сабой. Вось, каб ежы хапіла ў нас на гэтыя 25 дзён. І я не ведаю, як гэта зрабіць, апроч таго, як цягнуць на волоцы. Так, мы тут спустимся, не? Так, ну мусіць быць нейкі шлях.
Не волока, ремонтуецца аленячая шкура, волока то гэта імба. Менавіта, гэта імба. Толькі што патрабуе, каб стварыць яе 5 клёнаў, правда? Вертикальный геймплей, бляха. Так, что ты тут, малая? Тишей. Так. Наколькі памятаю 4, ну можа быць 4, але ўсё роўна да халеры. І пры гэтым яна яшчэ ж не трывалая, не халера. У сэнсе таго, што вельмі лёгка ламаецца, хутка губляе сваю гэтую трываласць. Бо мы калі цягнулі рыбу з... куды? Не з даліны, чакаем. З возера, загадкавага возера мы цягнулі ж рыбу, правда? Да разбурнай чыгунцы туды, на забруджаную зону. Вось, то... Не забруджаная зона, на абсерваторыю, во. У меня была вялікая праблема з вітамінам С. Дык вось, уся волока у 0 была, амаль з гэтая... сапсаваная, я яе там і пакінуў. Так, 18. Потому што не было сэнсу ўжо цягаць яе назад. Падаецца, там 11, і колькі адсоткаў засталося ад асноўнай трываласці. Ты паглядзі, сонейка можа вызірнуць. Тут галоўнае дайсці хутчэй да свірана. Трэба сачыць за станам, так. Абсалютна. Абсалютна маеш рацыю, тут ніякіх іншых думак і няма. Так, тут у нас, галінкі, но мы тут недавно і... збирали шкафу. Галинки. Я подумал, что мы только больше часу проведем тут. Усё. У нас будет зараз вогнище. Мы зараз посмажем себе медведика. 30 килограммов, які у нас там ляжать, это цудоўно. Я спадзяюся только, что на дворе хутка не пераключится на зверуху. І у нас на гэтай мапе зноўку будзе нармалёвы прыпасы ежы і вады і ўсё астатняе. Шыкоўна. Нейкі лайтовы сёння стрым, неяк лайтова ўсё атрымліваецца без праблем. Хоць вам. Зараз Мішаня выйдзе. Во Мішаня, там лось, а не Мішаня. Выйдзе як дасць па чэрапу. Бачылі прыгажуна гэтага, заўважылі яго ці не? Ён там рагамі свяціў. Так, добре. Сюди давай. Come on, little fire. Come on.
Oh, yeah. That's good. I'm not sure I can carry much more. Чекай, не то им. Ну давай, ну. Во, было же зелененькое. У нас тут буде зараз шашлычная у деда Максима. Man, I could eat it. Perfect. Вуголь не чапай, палку. Так, ну что, третий замутим. Так, хтось мене вже шукає, я бачу. Come on, little fire. Так. Сюди. Воу-воу-воу-воу-воу. Що ти робиш? Тобі не треба гэтага. Так. Мы ж только килограммы, правда, збирали? Давай яшчэ один. Потым паразбіраем гэтае вогнішча. Нам же ж усё роўна лепш пайсці будзе спаць у клуб, а не сядзець тут. Вось так. Восемь кіляў. Нормалёва. Все, вытратили. Попить. Закинуться ежею. Ось гэтае было другое, правда? Так, потым вось гэтае было. І вось гэтае апошняе. Так, што мы маем? 38, 33. Ну то добра. Wonder if I can drop any of this gear. Все, ходим. А може тут переночевать, слухайте? Може не выёжваться? Бо ўсё ж таки тут припас ежы, могли пад'есці і сысці адсюль, а ўжо потым ісці праз пячоры туды, на бухту. А з іншага боку, чаму б і не? Чаму б і не пайсці зараз?
До речі, прохолодно, як я погляжу. Можна було б увогуле психануць да ісці ў бухту адразу, але ж не, таму што нам трэба яшчэ гэта ўсё пакласці будзе, нам трэба будзе яшчэ разабрацца з ягадамі, там я памятаю, у нас была замова 9 ягад, мабыць, там сырое нейкае мяса, на шкарпеты тыя. Так, ну вось, што ты, ваўчына, там бадзяешся, што ты там ходзіш? Пойдем на яго. Гау-гау-гау. Во-во, ляжи куды-небудзь. Бо мы зараз прыйдзем, там напарым вады сабе. У нас вады няшмат. Трэба будзе, каб у клубе стаял нейкі прыпас. Вось. І лягаем спаць. Раніцаю рушым адразу на бухту. Кладзем у скрыню ўсё, што ад нас патрабуецца. Вось, чакаем ночы. Забираем замову, а ўжо без 5 час. Мацнозе 13 гадзіна. Без 5 хвілін. Вясковае скрыжаванне, кажуць. Давай на кухню адразу. Time to look for shelter. Адразу на кухню. Паглядзім, што тут у нас ёсць па прыпасах вады. Небагата. Ну, 3-4 літра мы дакладна сабе зробім. Come on, little fire. Ну і пакуль што пакінем. Ваду так. Сюды так. Так. І вось гэтак ваду, вось так. Зараз перапрацуем нашы гэтыя паходні. Кепскія, о, дарэчы. Трэба ж скінуць, каб яна сохла. Ну, пакуль сюды даклыбалі, слухайце, 5-я частка калорыяў ўжо сышла. І що, ми так довго збираємо їх тут до закипання 6 хвилинок?
Нарабі блінчикаў тонкіх з мясам на мачаначку. Ах ты, бляха. Добрая ідэя, слухай. Трэба сабе замуціць, можа, сёння-заўтра мачаначку. Так. Ой, пол-литры. Ай, холера на тебя. 42. Так. Давай вот так. Мгм. Одна хвилина. Так, 21 хвилина. Тут 26. Ось так будем. Man, this pack is getting kind of heavy. Шесть, 1, 7. Придется додать все ж таки палку одну. Поклали. И это я забрал. Все. Так, а я чув, на завіруха почалася. Так, хай там яно сохне. Лягаємо спать. Так, нарешті, кукінг стримий. Не, дороженькі. Проживем як-небудь без халезінських наративів. Ми не робимо кукінг. А то у нас хто чекає? У нас ватафака робить, правда ж? Ватафака, о, господар шановний робить. Потім ще могильщик робить. Ось, гэта па іх частцы. І я для сябе гатую. А калі улічыць тое, што... Улічыць тое, што гэтыя стравы мала хто есці потым апроч мяне, то я лічу, што я не вельмі добра гатую. Хаця жонка заўсёды хваліць. Але тым не менш. Есці адмаўляюцца 33%. Трэба берагчы лук. Трэба берагчы лук. Так. Хаця можа нам зацягнуць, калі тут ёсць што... А, тут няма нічога. Туды на тую мапу зацягнуць. Цікавая ідэя, не? Давай возьмем вугельчик. 3 штуки. Серьезно? Я ну чекаю тут инструменты. А один у меня застаецца. Так, поесці. Поесці няма чаго. Зато ёсць што там. Значит, бяжым. Бяжым праз шахту, капальню нашу. Гэтую там яшчэ пазбіраем. Вугаллю. Хваляць і адмаўляюцца. То есть недзе падвох. Так, калі я гатую, то такая ж гісторыя. Так, Вадзім, так. Менавіта так яно і выглядае. Не. Наконт бліноў пытанняў няма. Зжираюцца усе вельмі хутка. А вось пра мачанку чамусьці не падабаецца не дзіцям. Ну, жонцы зразумела, бо жонка яна тлустая ўвогуле не любіць есці. Яна проста
Не могу сказать, что ненавидеть, а просто, ведаеце, так ставіцца да такой кухні пагардліва дастаткова, калі яна завязана на тлушчы. Вось. То бок такая занадта тлустая. Ёй гэта і не эстэтычна, і кажа, што ёй не вельмі гэтае падабаецца. Вось таму, калі я гатую... Ну, бля, ну, Мішаня, ну, ёб твою налево. Ну, вы бачыце, што ён зрабіў? Сустрэў нас по дарозе. Мішаня, я не хочу воевать. Можешь з'ебаться кудысьці, я не ведаю, з горизонт. Мне у лука 30%. Гоголь. Чакай. Лем це що? Гоголь гэта ж пісьменнік. До речі, я лічу, що все ж таки український, але тим не менш. Кацапи його відносять до своєї класичної літератури, а... Що ти маєш? Що за питання? Не зрозуміло. Так, яны тебе боятся. 2 метри. Есть и про слезы. Я так не думаю. Але картина пригожая, мне подобается. Хода твоих думок. Типу, татко приготовав, усім єсті. Все, душаться. Але ядуть. Сльози тякуть. Курва. Добрый жартик. Вы часто ўжываеце гэтае слово, я не ўжываю, не зразумею кантэксту ўвогуле. А сказ можаш напісаць мне, дзе я гэта ўжыў, каб я зразумеў, бо я так разумею, нешта пачуў не так. Хутчэй за ўсё. То бок я не Гоголя меў на ўвазе. Можна было, дарэчы, і верхам прайсці, але на версіі, наколькі я памятаю, ваўкі былі. Маглі аднавіцца. Я вырашыў ўсё ж такі так, каля вады прабегчы. Так, перахалоджанне, кажуць ужо. Не скуголь. Зараз будзем у хаце, зараз будзем на месцы. Усё адновім сабе. Так, а у нас як там? Добре. Ходім. От про ежу казали, це слово пролетало, може агулам? Агулам, так. Агулам есть такое. Подалося? А, боже, ну дякую. Это олень. Агулам так уживається. Ці увогуле. А, увогуле, може бути яшчэ. Сенс той самий, до речі. Увогуле. Так, ну что, я меркую, что уже 13:07, бляха, и хочется завершить эту задачу на сегодня, и увогуле, агульно типу, так, агульно. Сенс абсолютно той самый, просто форма слова інша, и не более. И хочется завершить, и при этом разумею, что часу мало. Не хочется зависать так долго.
Давайте все ж таки завершым гэтую місію, бо ўжо колькі мы бадзяемся па гэтых бункерах. 3-й стрым, правда? Мне падаецца, варта будзе. Так, што ў нас, дарэчы, з вугаллем тут? Мы тут шмат зон знаходзілі яго, пакідалі ці выносілі. Штосьці. Вугалю тут шмат, так. Мне б яго занесці туды да сябе. Вось так зробім. Я зараз скіну вось гэта ўсё, ага. А вось гэта буду набіраць, пакуль не абцяжарыць мне рукі. Вось так. Пайшлі. Так, ВРВ у што? У вечнай бойцы аматараў кавы і гарбаты перамаглі аматары закідваць за каўнер. Так, мы тут ідзем куды? Сюды ці туды? Не, туды. Уначы гарэлка, раніца дзен хун. Гэта, я так разумею, адно і тое ж, толькі на кітайскай мове. Гнуткі здаровага жыцця. Гнуткі. Ключавое слово. Ключавы тэрмін. Дзень хун, гатарбат кітайская. А-а-а. Гэта токс і дэтокс атрымліваецца. Трэба было налево ісці. Падаецца, тут крацей было. Что ты там показываешь? Рызыка перахалоджання? Яшчэ дасюль у нас. Ашалець, як мы змерзлі. Ну, уцешная даліна яна такая, яна можа. Раніца яшчэ ў мацоўню трэба ісці. Каму што? Ох, надвор'е проста ашалець. Так, ну... Паскуда, рыкае тут яно. Аднавіўся. Даўно нас тут не было, дарэчы, бачыце? А гугальца насамперад нешчасная людына і асобісць. Та і таке. Ну, камусьці заходзіць Гоголь. Ну, тым не меней. Так, наколькі я памятаю, тут не налево трэба ісці, а трэба ісці ўпрама. Вось туды. Так, вось кромкачы падказваюць менавіта. Менавіта туды. Тут яшчэ, праўда, пердоліць да базы нашай даволі далёка, але спадзяюся, што падмацавацца, падсілкавацца у нас не будзе патрэбы, каб не вытрачаць рагоз наш каштоўны.
О, колькі мы ўжо пражылі на гэтай лакацыі, га? Пакуль рыбу лавілі. Тыдні 2, напэўна. Прасядзелі на адным месцы. Ну, тыдзень дакладна было. 100%. Потым яшчэ другі тыдзень мы бадзяліся туды у... не па гэтай, не па шашы узбярэжнай, а туды... Я і забыўся, як ён назавецца. Там, дзе кітабойная гэтая станцыя. Гэта ўжо Матэрленд, так. Азерленд, Мутэрленд. Як не назаві, але ўсё роўна роднае. Так, не забыцца яшчэ прачакаць Дыскордас. Мо трэба ж будзе вячэру прыгатаваць да таго, як мы пачнем вечаровы стрым. А ўсяму павінен трейдер, да якога паявы я не любіў тут жыць. А чаму табе не падабалася гэтая лакацыя? Яна ж неблагая. Не надта вялікая, ды і не надта малая. Ух, як хутка вецер падняўся. Gotta warm up somehow. Просто вока імгненна, праўда? Як там у нас, дарэчы, на лёдзе? Драпежнікі павылазілі ці не? Вона даволі пустая, лінейная? Ну, лінейная не сказаў бы, ўсё ж такі 2 ўзроўню на мапе маецца. Ды і даволі гэтае зручна карыстацца сыходамі адсюль на іншыя лакацыі. Але простая гэта так, пустая, простая. Пустая ў сэнсе, калі ты ўсіх знішчых, мабыць, так. Толькі ў гэтым выпадку чагосьці бракаваць пачынае. Вось як было, дарэчы, да апошняга моманту, як мы адсюль сышлі ў пошуках гэтага бункера. А драпежнік аднавіўся. Мне падалося, ці дзяўчына зараз сказала «сука». Там яе вецер перарваў, але вельмі ўдала перарваў, мне падаецца. Так, усё. Нас тут засталося што? Сырое мяса. Нас толькі рыба засталася? Ну, трэба ў такім выпадку неяк заняцца кулінарыяй. Лёха, ці мы о 18-й будзем стрыміць? Гэта яшчэ пытаннішка. Звычайна па польскім часе о 19-й мы пачынаем. Так, мабыць, ведаеце, ўсё ж такі вугаль я туды запхну. У нашу гэтую рыбацкую хаціну. Так, хадзі сюды. Ты, гандляр. Табе патрэбна 10 раслін, 2 вантробы, 3 скуры труса. Три скуры труса, так. Пойдем.
3 скуры труса, 2 вантробы и... Где мои 16? А яму 10 ягод гэтых яму пасуе ці не? I'm not sure I can carry much more. Я возьму все. Пакуль что. Пакуль што возьму ўсё, але раптам што-то шапшыны будзе лепш з ім разлічыцца, бо ўсё астатняе занадта вялікае. А яшчэ калі што ёсць кара ў мяне, кару таксама лепш спіхнуць. Во. Бо кара ў нас аднаўляльная. Таму яе пазбыцца не так ужо і страшным. Яна адновіцца. Все іншае не. Кара найлепшая. Таксама вось падумаў пра гэта так. Мабыць, і шыпшына неблага, таму што з 8 ягад атрымліваецца 1 кубак гарбаты, наколькі я памятаю. Вось. То бок 10 ягад гэта атрымліваецца трошки больш за 1 кубачак. Не такая ўжо вялікая страта, але параўноўваючы з аднаўляльнасцю і неаднаўляльнасцю, то лепш, каб яно засталася. Нават гэты кубачак можа адыграць сваю ролю ў будучыні. Wonder if I can drop any of this gear. Не падалося. Гэта дзяўчына мацікнулася, так, вылаялася. Так, сюды хадзі, перадаюся. Але нам спатрэбіцца вугаль, трэба будзе схадзіць туды, ў гэтую пячору, пазбіраць усё. І вынесці. О, пацяплела. Вецер сціх, адразу пацяплела. Як тут наши шэрыя воўкі яшчэ не павінны былі адрадзіцца. Ось там тлушч ляжыць ад аднаго з іх. Дарэчы, калі будзе цёпла, мабыць, мы прабяжымся яшчэ па вадзе. Можа быць, знойдзем што карыснае. Даўно нас тут не было. І у нас будуць шыкоўныя шкарпэты. О, яшчэ, слухайце, соль зацягнуць трэба ж. Во, я забыўся. This pack is getting kind of heavy. 3 мяхі солі. 10 кілаграм кожны. Так, ну што, табе 3 скуркі, 2 вантробкі. Давай гэта ўсё. І 3 ягадкі. О, працуе. Добра. Так, а дзе скрыня? Вось так. Рейд. Пойдем поглядим, что там на воде маецца. Соль нікуды не знікне, она тут будзе заўсёды. Мы, калі будзем мець магчымасць, вось, напрыклад, рыбу лавіць будзем, дык пацягаем гэтыя 3 мяхі. Тиши, бляха, ты меня пужаешь.
Слухайте, я нічого не бачу. Абсолютно нічого. Ходімо в той бок. Sure getting cold. Повязка на крызе лежала. Рогоз. И такое бывает. Ні, якось вельми стіпла. Луту мало зовсім. Звичайно, більше. Зеленое березовое древце. О! Каб яшчэ клёнаў насыпалі. Калі баркасу выкідала, фотаграфаваў і ў рамкі вешаў на сцену. Гэта мы тут прыгатавалі рыбу, наколькі я памятаю, бо нас тут завіруха заспела. Вясло нам не трэба. Так, гэта што? Вось тут крыга тонкая выявілася. А, гэта дзве рыбіны, якія мы таксама шукалі. Знайшлі, прабачце, на беразе. Так, тут штосьці ё. Канінка. Добра, галіна. Металабрух. Вось гэта мне заўсёды падабалася, як металабрух выкідвае на бераг. Яшчэ нейкую бляшанку, я разумею, што яна там магла плаваць і паветра ў сябе мець, а вось металабрух. Крыху солі. I've never felt so cold in my life. Так, а тут же шлёт моцны, ён вытрымае мяне. Я раптам што тут не памятаю за гэтай востравам гэтым. Як тут было? Гэта магія паўночнага ззяння. Ну, па-іншаму і не скажаш. Все ж таки нейкая магнетычная прырода у гэтым маецца. Так, побачу, яшчэ нешта ляжыць на беразе. Бярозка.
Так, ну хутчэй за ўсё на гэтым усё. Там яшчэ хаціна гэтая маецца ў нас. Так, вяртаемся. Нам халадно. Бахнем зараз гарбаткі бярозавай. Так, палова другой гадзіны ўжо дня. Чмарыць проста. Затрымаўся, бляха. Fire. Амаль на гадзіну. Perfect. Так. Все, пайшлі. Я думаю, гарбатка гэта шыпшына, гэта чай, так. Гэта як падобна на польскую, только адзінае, што класічна, калі так разважаць ужо у беларускай мове, чай менавіта гэта лісце, якое прывозілі з Кітаю, якое запарвалі. Чорны, напрыклад, зялёны і гэтак далей. Вось, але я паходжу з захаду краіны, і ў нас і чаем звалі, і гарбатаю просто па звычцы. Таму што ўсё, што запарвалі, будь-якія зёлкі, гэта гарбата. Тым больш, што чорны чай, так званы, ён увогуле быў не распаўсюджаны ў нас. Вось, напрыклад, моя бабуля ніколі не купляла. Яна проста збрала галінкі вішні, альбо маліны, проста галінкі, нават без лісцяў, без нічога. І ўсё, і запарвала, атрымлівалася добрая гарбата. Вельмі смачная, салодкая, нават без дадатку цукру. Вось. Такія справы, калі коратка. Чай за ўсё зараз задзьмуе мне паходню, пакуль мы тут дакалыбаем да нашай хаты. Але ж не мусіць быць, слухайце, завірухі. Мусіць быць паўночнае ззянне ў нас сёння ўначы. Ой! Нешта я задумаўся.
Так, ведаеце што? Зараз я буду смажыць мяса, пакуль мы тут будзем сядзець чакаць. У хаце. Бочцы гэтай. Бо у нас там ужо скончылася звычайнае мяса. Oh, yeah. That's a good one. Так, палка одна толькі, чакай. I'm not sure I can carry much more. Так, сюди, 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 сюди. Давай покинем тут у нас. 2 кавалочки возьмем. Нават 4 раз. 2, 3, 4. Бо у нас там соль была, наколькі я пам'ятаю, у кишені, правда ж? Во. Так, давай разбираться, что мы там поназбирали. Куди ж тут соль закинуть? У нас в любом выпадку буде, наприклад, ось тут куфар з м'ясом. Тому я лишу, що можна сюди і поскидати соль. Ось так. Так, потім металобрухт, пам'ятаю, був. А де у нас, до речі, ось тут? Так. Ось гэта сюди. Перья так само сюди. Что не отрабливается? Полное уже. Ошалеть. Все, передаем. Передаем. Всякую траву, мабуть, сюди давай закинем. Угу. Так, сушка. Сушка тут. Так, чалавечага персонажа прыпрагачна на 100 з вядзення в агню, дыялогі, не запал вогнішча стаюць від прагрэсу запалення ў астрад. То так. Гэта ўсё рыторыка дробная. Так, давай глядзець тут. Збіраем. Збіраем. Што яшчэ? 27. Ну, гэта, мабыць, мы проста скінем. Так. 4 хай будзе. І так. І так, і так, і так, і так. 5 ваўкоў мы тут задушылі, пакуль былі. Вось я што хацеў яшчэ зрабіць. Трэба ліхтар гэты пакінуць тут. Ён нам палегчыць адразу 33 кілаграма, праўда? Трэба заняцца вырабам стрэл, лука. Гэта ўжо я планую плюс-мінус тое, што будзе на наступным струме. Так, тут лекі, тут усё добра, тут усё добра, тыпу. Гэтага дастаткова. Вады у нас тут на гэтай лакацыі шмат, рыбы у нас таксама шмат, то бок нам лавіць яе не трэба. Гэта зноўку паўтару, я ўжо перабіраю, якую замову ў галаве ўзяць у гандляра наступную. Так. Усё. О, дарэчы. Вось яны гэтыя. А куды я ўсунуў? Вось сюды металобрухт. Вышэй. Вось так. Ну і вядома в антробусе. О, выдатна. Добра, так, нам трусаў не хапае.
Мається на увазі скури трусу. Нам їх треба лупити. Так. Давай нам все гроші. Ось так, 4 години, 50 хвилинок. Позацягнуўся стрым, слухай, не кажы так. Трэба ўжо нешта рабіць з гэтым. Трэба хутчэй. А чуеш, чаму я сюды палез? Мне ж трэба вось так зрабіць было. «53, выдатна. Лягаем спаць на одну гадзінку. Таму што мы чакаем паўночнае ззянне, і каб не губляць час тут, гэта прасцейшы момант. Нічога не рабі? Не. Так, дзе маё ззянне? Няўжо мы гэтую ноч проста праебем? Пакуль што яшчэ вечар. Так, трэба аднесці гэта ўсё на сметнік. Давай сюды зноўку гэтае смецце вынесці. О, не, пачынаецца, глядзіце ўжо. Зараз будзе нам ззянне. Яно 100% будзе, ну так. З такім гэтым змены, вядома. Вось, пачалося. Там гадзінка 30 пішуць. Так, ну что? Гандлярыч. Як ты там, живы? Still alive? Damn. It'll be there. Так, як там з надвор'ем у нас справи? Вітанышкі, Анюта. Мы тут завяршаемся ўжо. Апошнюю гадзіну ўсё. Зараз заберем наши подарунки.
Можа нават учэпім з сабою, слухайце, мех з соллю. Да 19 там суполка пачнецца. Не, трэба і абед прыгатаваць, пагрэць камусьці, сабе, напрыклад. Потым яшчэ і вячэру, і ў хаце прыбрацца. Яшчэ хапае задач. Можа нават хтосьці па працы там зноўку піздане што-небудзь. Дык трэба будзе яго паслаць куды падалі, праўда? Халерны ветер. Ты на дыеце? Не. Калі на дыеце, то на вельмі тлусты. А чаму яго, дарэчы, ліхтарыкі не гараць, ні правы, ні левы борт? Ой, шкарпэты, ой, ну гэта не трэба было, ну слухай. Якая сабе, слухайце, ад яго гэтая куртку гэтую падагнаць. Я думаю, штосьці цікавей будзе. Ну, шкарпэты топ, вядома, але куртка гэтая, яна проста... Фу. Придется просто у шафе пакінуць. Бо яна нічога не вартая. Жонка патэльна на мяне... на мне сагне. Гэта навряд ці. Все, бяжым назад. Бяжым назад, все гэта пакінем, шкарпэты апранем, каб было цяплей. Можа, возьмем зараз яшчэ адну замову на шкарпэты. І калі будзе спецыяльна, то таксама возьмем яе. Пойдзем тады пашукаем бункер. Далей у попельны каньён трэба будзе зазірнуць. Правда? На Ваўчыную гару, на камень. Чорны таксама забяжаць. Я вось толькі не памятаю, на чорны камень, у нас жа ж быў там пераход з Ваўчыны гары, правда ж? Нічога не было там. Бо чорны камень такая, слухайце, вялікая мапа, вельмі. 160 плюс патэльні акурат дастане. Што вы такія, бляха, добразачлівыя ўсё. А як жа каханне, Лёха? Вось Фэй, дарэчы ж, таксама жэніцца зараз. Аб яго таксама будуць патэльні гнуць. Ты ж пільна зрабілі гэтыя, слухайце, іскры, што лятуць ва ўсе бакі.
Так, іх адразу можна было ўзяць некалькіх пар, хіба не? Ну так, хутчэй за ўсё так. Так, хутчэй за ўсё так. Трэба было две браць, а я нешта не ўцяміў адразу. Так, і што ты мне распавядзеш? Дакументы якія? Some of my brother's old papers. He was always writing, drawing up new plans, new designs. In the old days, his crew saw him as some kind of half-assed, end-of-the-world poet. I guess Wyatt's dead-brain buddy must have had some reason for keeping them. The schematics, sure, they need those for any repairs, but the other papers... Anyway, that don't tell us where they went. But those guys were useless without Wyatt, weren't they? Keep looking. If I were you, I'd try the trophy hunter next. Wyatt always kept some of his guns with him. It all depends on what you need. Давай. О! Ля! Ружовая шкарпета, шалеть. Так, давай. Блять, вось я... Ой, божухна, ну... Я толькі одну і выбраў гэту спецыяльную задачу. А ружовая шкарпета не абраў. І націснуў усё завершыць. Шкада. Давай, там мясо у нас стаіць. Холера. Кап цябе ліха, божухна, дурная голова, і рукі гэтыя не слухаюцца. Так, сёння было ніводна пакутка новы рэкорд. Цёплая сустрэча сумнеюся. Загрузіць? Та ну не. Не пераймайся, Вадзім. Нас часу яшчэ хапае, і гуляць будзем, і рабіць будзем шмат што. Таму яшчэ пагандлюем з ім. І шкарпеты атрымаем свае. Вось, толькі зараз я хацеў бы вось так зрабіць. У нас было 0,4 на гэтых вось. А будзе... А, дык і на тое самае. Гэта тыя самыя шкарпеты, што і ваўняныя звычайныя. Сур'ёзна. Я пакрыўжаны, ўсё, я так не гуляю. Дзе гэта? Во. Холера. Простыя ваўняныя шкарпеты. Эх, шкада. Усё, лягаем спаць, захоўваемся і на гэтым завяршаем стрым. Хто не падпісаўся, абавязкова падпішыцеся. Вось. Бо мы працягнем далей шукаць нашыя бункеры у наступнай серыі, то бок у наступнай нядзелі, гэта будзе аўторак. Так, зноўку папілі. Як там у нас наш выгляд? Давай яшчэ. Вось, Вадзім, дзякуй табе таксама. І табе добрага дня. Мы на гэтым завяршаемся. Пайшлі ў рэйд. Што ў нас на твічы робіцца ўвогуле? Невядома. Рудзі ёсць, Ралеф ёсць. Давайте да Рудзі. Хаця мы на Рудзі, падаецца, ўжо падалі на гэтым тыдні. Не. Ведаеце што? Давайте на Ралефа пойдзем. Так. Вось сюды. Усё, паляцелі. Дзе. Нешта я не разумею. Я пишу, каб мы рейдили, а мне Twitch отказывает, что мы уже здійсняем рейд. На Ралефа. Ну, хавае, гэта Twitch усё. Выбачаюся. Так, дзякую всім велічэзна.
за прагляд, за падабайкі, за падпіскі. Пабачымся заўтра і ўвечары сёння яшчэ ў Radio or Not. Усё, усім пакуль. Добрага дня.